У страі заўсёды ў памяці навечна. Назва новай акцыі Беларускага фонду міру адлюстравана на спецыяльным стэндзе. На ім фотаздымкі ветэранаў Вялікай айчыннай вайны. Іх унукі ў дзень абаронцу айчыну ў абласным палацы творчасці дзяцей і моладзі расказалі аднагодкам пра подзвіг і цяжкасці ваеннага жыцця сваіх дзядоў і бабуль. Здесь знаходзіцца фатаграфія майго дзедушкі, і сягоння я раскажу о яго жыцці, о наградах і чым это запомнілася нашай сям'і. 9 мая — это у нас сямейны праздник. Дзедушка расказвае нам о всём, што он перажыў, о всём, што он прайшоў. І гаварыць, чтобы мы жылі в мірі і гармоніі. Ва ўсіх раёнах вобласці прайшло амаль паўсотні такіх урокаў. Да кожнага былі падрыхтаваны спецыяльныя фотастэнды. Наогул акцыя ўжо ахапіла ўсю краіну. Яна прымеркавана да 75-годзя пачатку Вялікай айчыннай вайны і носіць пошукавы характар. Па яе умовах школьнікі павінны былі знайсці біяграфічныя звесткі сваіх родных, якія прымалі ўдзел у Вялікай айчыннай вайне, падрыхтаваць інфармацыю і размясціць фота на спецыяльным стэндзе. Я считаю, вот такая вот, ну, акция будет иметь очень большое такое воспитательное значение, потому что она будет слышна из уст и тех, кто воевал во время войны, и именно, значит, из уст близких родственников. Это же очень важно. Она запомнит все, чем он прочитает эту книгу. Обласны палац творчасці дзяцей і моладзі у рамках этой акции стане координатором миротворчего руху у нашем регионе. Пошуковая праца и уроки мужности продолжатся до 9 мая. Детям нужно знать не только вот нашу теперешнюю жизнь, нужно знать и то, что было раньше, и то, как жили мы и как живут они, и то, что мы для них, мы, я имею в виду участники войны, завоевали вот эту вот хорошую, счастливую жизнь. Ганна Кавалёва, Вольга Вальчынка, Ігар Марышчынка, телерадыёкампанія «Гомель».